Сёння 7:15 раніцы адышоў у вечнасць Александр Меленкевич. Гэтыя словы, апублікаваныя раніцу 11 жніўня сваякамі, паставілі балючую кропку амаль гадавым змаганні за жыццё аднаго з самых яскравых лідараў дэмакратычнай Беларусі. У веку 79 гадоў пасля цяжкой хваробы пайшоў з жыцця чалавек, які ў 2006 даў беларусам надзею на свабоду, а еўрапейскім лідарам веру ў іншую дэмакратычную Беларусь. Хлусили, примушали, увесь час фальсификовали, потом объявили свои личбы. Мы смеемся над этими личбами. Амаль год беларускі палітык і навуковец змагаўся з наступствамі складанай аперацыі. Мінулую восенню хірургічнае ўмяшанне для выдалення тромба ў соннай артэрыі дало ускладненні, развіўся ацёк мозгу. 3 тыдні Александр Меленкевич правёў у рэанімацыі на мяжы жыцця і смерці, перанёс некалькі цяжкіх інфекцыяў. Пачалося складанае і вельмі павольнае лячэнне. Хвароба паралізавала левую руку, узніклі праблемы з нагамі. Для шмат каго ён назаўжды застанецца тым самым адзіным кандыдатам. У 2006 годзе спакойны, інтэлігентны, сапраўдны еўрапеец Меленкевич здолеў аб'яднаць вакол сябе апазіцыю і кінуў выклік дыктатуры. ЦВК афіцыйна налічыла яму крыху больш за 6% галасоў, але людзі гэтаму не паверылі. Дякую вам! Дякую свободе! Рэальным вынікам сфальсіфікаваных выбараў сталася Валошкавая рэвалюцыя, намётавае мястэчка ў цэнтры Менску. За мужнасць падчас тых падзеяў Александр Меленкевич атрымаў прэмію імя акадэміка Сахарова, адчыніўшы для дэмакратычнай Беларусі дзверы найвышэйшых кабінетаў еўрапейскай палітыкі. Ягоны паплечнік Алесь Лагвінец згадвае. Ягоная гэтая такая адкрытасць чалавечнасці, она сапраўды растоплівала любы лёд, і ён доўгі час паказваў і беларусам, і нашим еўрапейскім партнерам, што Беларусь можа быць іншай, і што беларусы сапраўды яны еўрапейскі народ, што нашы карані і наша будучыня ў Еўропе. Ён шмат што дзеля гэтага зрабіў. Пабудаваўшы шмат такіх мастоў, маючы вялікую колькасць сяброў, ён карыстаўся велізарным аўтарытэтам, і гэта вельмі важна. То бок, вось такая пазітыўная чалавечая, такі пазітыўны чалавечы складнік Меленкевича, ён, я думаю, шмат на каго станоўча паўплываў, і ягоная роля у найноўшай гісторыі Беларусі, яна вельмі значная. Меленкевич быў не тыповым палітыкам, а найперш навукоўцам. Выхадзец з гарадзенскай інтэлігенцыі, прафесар фізікі, ён меў неймаверную сувязь з гісторыяй свайго краю. У першай палове 1990-х на пасадзе віцэ-кіраўніка горадні Меленкевич адчайна ратаваў гістарычную спадчыну гораду і спрыяў адкрыццю беларускіх і польскіх школаў. Менавіта ён, яшчэ як малады даследнік, адшукаў у Воўчыне месца пахавання апошняга караля Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгуста Панятоўскага. А ў 1996 годзе добраахвотна пайшоў у адстаўку на знак пратэсту супраць знішчэння дэмакратыі. У жніўні 2022 праз пагрозу рэпрэсіў Меленкевич быў вымушаны пакінуць Беларусь. У міграцыі ён стаўся дарадцам Святланы Ціханаўскай у пытаннях еўрапейскага выбару і разам з нобелеўскую лаўрэаткай Святланай Алексіевіч заснаваў вольны беларускі універсітэт, каб рыхтаваць рэфарматараў для будучыні нашай бацькаўшчыны. Святлана Ціханаўская назвала яго чалавекам выключнай годнасці, светлай душы і светлага розуму, а палітык Франак Бячорка дадаў. Александр Меленкевич гэта глыба, гэта палітык агульнаеўрапейскага маштабу. І калі б ён стаў прэзідэнтам Беларусі, мы б жылі зусім іншай краіне, вольнай, незалежнай, еўрапейскай, заможнай, і магло б усё скласціся зусім інакш. Ён умеў натхняць, паказваць шлях, ягонай мудрасці, вопыту нам будзе вельмі не хапаць. Сэрца Александра Меленкевича спынілася ў Варшаве, там, дзе некалі працавалі ягоныя бацькі. Але душа, безумоўна, засталася ў Беларусі, у роднай горадні, Берасці і вёсцы Бершты. Дзе і калі адбудзецца развітанне з выбітным беларускім палітыкам, сваякі пакуль не паведамляюць. Ну что ж, политолог Артем Шрайман з нами у студии. Артем, вітаем тебе. Добрая раніца. Ну, вот у нас тут уже гучала гарадзенская мафія і так далей. Вось Александр Меленкевич, вядома ж, для гарадзенцаў быў знаёмы значна раней за 2006 год.
Між тым, вось так, у нацыянальным маштабе ён для ўсяго беларускага народу, он, напэўна, стаў знаёмы, вядомы якраз у 2006 годзе, ці сачыў ты тады як гомелец, ці памятаеш Міленкевіча 2006 года? Гэта была тая кампанія, падчас якой я ўключыўся ўвогуле ў сачэнне, так бы мовіць, за палітычным жыццём. Мне было 14 год. І гэта быў той час, калі вось там маладзёнам, так бы мовіць, палітызаваўся, прынамсі, праз экран тады толькі пачынаючыхся, так бы мовіць, незалежных медыяў. Ну так, і таму Міленкевіч для мяне быў такой асобай, цяжка, дарэчы, дагэтуль казаць быў, з якога як бы я пачаў сачыць за апазіцыйнай палітыкай. Ён быў першым апазіцыйным лідарам, з якім як бы я асацыяваў сваё ўласнае непрыняццё, так бы мовіць, гэтага рэжыму. Ці азначае гэта, што он стаў, я выбачаюся, нас пэўным такім, ну, стандартам, ад якога было ўвогуле ўспрыманне іншых, на які так, гэта вельмі высокі стандарт. Будзем шчырыя. Мне здаецца, ні адзін апазіцыйны лідар у беларускай сучаснай гісторыі не выклікаў настолькі 100% пазітыўнага стаўлення ва ўсіх людзей у апазіцыйным руху. Так, мне здаецца, што найменшая колькасць канфліктаў, скандалаў, расчараванняў, звязаныя з Міленкевічам, ну, просто як бы увасабляе сабой годнасць. Гэта даволі рэдкая якасць для палітыкаў не толькі беларускіх, але і па ўсім свеце. І не толькі годнасць Міленкевіча, і цяпер шмат хто згадвае як вельмі еўрапейскага, інтэлігентнага, у нейкім сэнсе спакойнага палітыка. Але чамусьці у 2006 годзе беларусам гэтага не хапіла. Чамусьці ён не стаў палітыкам нумар адзін для беларусаў. Можа, вы можаце адказаць на гэтае пытанне? Разумееш, што погляды тады 14-гадовага хлопчыка і цяпер з досведам розныя рэчы. Это не цяжкае пытанне. Па-першае, сам Міленкевіч пра гэта казаў не раз, што 2006 год гэта быў год піку сацыяльна-эканамічнай мадэлі Лукашенка. Гэта быў год найвышэйшай, так бы мовіць, дынамікі гэтай эканомікі. Лукашенка па незалежных апытаннях тады меў 10-55-60% рэйтынгу. Сам Міленкевіч прызнаваў, што гэта быў не год, калі апазіцыя магла перамагчы, нават калі б галасы лічылі шчыра. Натуральна, не набраў там свае 6%, а незалежныя апытанкі давалі яму амаль 20%, але гэта не 50+, не 20 год. І, па-другое, ён свядома абраў, і гэта, дарэчы, таксама робіць яго выбітнымі, магчыма, амаль што адзіным палітыкам, нават дагэтуль у гісторыі Беларусі, які падчас электаральнай кампаніі абраў свядома не папулярную ідэю прыяднання да Еўрапейскага Саюзу. Яна папулярная ў нашым асяроддзі, яна не папулярная не была тады, ні сёння ў беларускім грамадстве, калі мы глядзім на сацыялогію. Палітыкі 20-го года, якія зараз амаль усе як бы падтрымліваюць гэтую ідэю, не падтрымлівалі яе, калі вылучаліся ў прэзідэнты ў 20-м годзе. Там быў і Крым грэчаскі, і Пуцін мудры і гэтак далей, так? Міленкевіч, не гледзячы на тое, што разумеючы пра тое, што гэта ідзе насуперак, магчыма, перакананням большасці, ён лічыў гэта сваёй місіяй гэтую ідэю як бы еўрапейскай інтэграцыі, еўрапейскай будучыні Беларусі ісці з ёй на сцягу. І гэта таксама заслуговвае павагі. Між тым, акрамя якасцяў, безумоўна, вельмі важных, як еўрапейскі выбар, прынцыповая беларушчына, якія, магчыма, там не знаходзілі водгуку большасці, магчыма, у беларусаў, магчыма, сталі больш актуальнай сёння нейкія ягонай якасці, вось як палітыка, як дзеяча, і магчыма, можна вылучыць тыя якасці, которые і тады былі важныя для большасці, і которые не страцілі актуальнасці сёння. Так, дакладна. Беларускае грамадства як тады, так і сёння, мне здаецца, не прымае радыкалізм ва ўсіх яго праяўленнях, і нехта называе гэта памяркоўнасцю, стрыманасцю, але гэта тая якасць, якая універсальна як бы
для тых лідараў, якія хочуць атрымоўваць большасць падтрымкі. Міленкевіч тады быў таксама усабленнем вось гэтай стрыманасці так у палітыцы, ветлівасці да сваіх апанентаў. Ну як жа вось гэты міф, што моцная рука павінна быць, сильны лідар. Гэта сапраўды міф з гадоў, магчыма, 90-х, калі сапраўды такі запыт быў, а ўсё пасля гэтага, усе пытанні незалежныя, асабліва апошнія 10 год паказваюць даволі, так бы мовіць, адзінагалосна, што беларусы хочуць іншага стаўлення да сябе з кіраўніцтва, больш паважлівага, менавіта больш такога ветлівага, якім быў Міленкевіч, і адыходу ад той патэрналісцкай ролі дзяржавы, якую высабляе сябе Лукашенка. І менавіта на тым, як бы і трымалася перамога дэмакратычных сіл у 2020 годзе, што яны прапанавалі поўны антаганізм, так бы мовіць, поўны антыпод Лукашэнку з усіх магчымых пазіцый, з узросту, з гендеру і гэтак далей, так, але і па стылю, так. Але пачынальнікам гэтага стылю ў беларускай палітыцы, мне здаецца, мы можам лічыць, прынамсі, у гэтым стагоддзі Міленкевіча. Мог быць яшчэ, напэўна, Геннадзь Карпенка, калі паспеў. Так, это правда. Слухайте, мы будем перыядычна паказваць на нашым экране, на ваших экранах таксама з'явяцца графікі, і хацелася б з вами гэта абмеркаваць. І вось цікава, што дэмакратычны тып кіравання у беларусаў, ён заўсёды з года ў год усё павялічваюць, то бок запыт на гэта у людзей. Наадварот, вось гэты вайсковы тып кіравання, ён заўсёды змяншаўся, то бок не патрэбна гэта сильная, моцная рука. Але затое патрэбна экспертнае меркаванне. Вот у нас была зараз графіка перад гэтым, а цяпер мы ўжо паказваем наступны. Вот экспертнае меркаванне, там 40% паказана. Это, каб для нашых гледачоў патлумачыць, это значыць, вот настолькі людзей больш выказвалася за, чым выказывалася супраць. Вось мы бачым толькі вайсковае кіраванне, гэта наадварот, са знакам мінус, беларусы абсалютна, атрымліваецца, не прымаюць. Пра што сведчыць вось гэтыя беларускі настрой адлюстраваныя тут? Таксама сацыёлагі пра гэта кажуць дзесяцігоддзямі, што беларусы вельмі шануюць кіраўнічы опыт, так, і гэта тычыцца, я думаю, гэта тое, за што прыхільнікі Лукашэнкі таксама цэняць яго, што ён самы вопытны, так, палітык, але і тое, што шукаюць і прыхільнікі пераменаў у сваіх лідарах. Это і за тое, за што не любяць праціўнікі Лукашэнкі яго. Так. Кожны любіць, кожны выбірае тую частку персоны, асобы, якая не пасуе ягоным уяўленням пра добрае і прыгожае. Але з Лукашэнкам, як і з ягонымі апанентамі, мы бачылі гэта па 2020 годзе, напрыклад, самымі папулярнымі лідарамі, і адразу запалілі гэта, як бы мовіць, вельмі новая якасць пратэста і новую якасць дэмакратычнага руху, менавіта лідары з не тыповым для апазіцыі вельмі доўгім кіраўнічым досведам. Цыпкал і Бабарыка, так, гэта было, так бы мовіць, пачатак гэтай пратэснай хвалі. Ужо потым людзі галасавалі па прынцыпе, мы галасуем за Ціхановскую як бы анты-Лукашенка. Мы памятаем нават гэтыя апытанкі, дзе быў ліхтарны слуп, і Лукашенка, за кого вы галасуеце, нават слуп выйграваў. Але важна сказаць, што калі людзей апытвалі нават пасля таго, як Бабарыку, Цыпкалу, Ціхановскага знялі з кампаніі, Чэтам Хаус праводзіў апытанні па рэйтынгу да, мне здаецца, пачатку 21-го году, і там Бабарыка ўжо паўгады седзячы у турме, ўсё адно быў на першым месцы, на першай пазіцыі, таму што людзі любяць і цэняць кіраўнічы досвед. Я думаю, гэта таксама было даволі моцным бокам Міленкевіча ў ягоныя часы, таму што ён ўсё ж такі быў намеснікам кіраўніка Градзеншчыны. Гэта тое, што калі ты лідар апазіцыі, ты не можаш толькі на каштоўнасцях пераконваць шырокі электарат. Таму што гэта можа пераканаць невялічкую частку тваіх ідэалагічных прыхільнікаў, але іншым людзям менш палітызаваным ты мусіш паказаць, што ты чагосьці дамогся ў гэтым жыцці. Вось пра гэтых іншых людзей, менш палітызаваных, хочацца паразмаўляць. Вось ёсць такая у нас у беларусаў звычка дзяліць людзей умоўна на тых, хто за Лукашэнку і на тых, хто за дэмакратычныя сілы. Але ж гэта, сапраўды не так, таму што ёсць дзесьці пасярэдзіне гэтага людзі, якіх там называюць... Самая вялікая, якія называюцца большасць. Які называюць так большасць. Мы нават, як іх называюць, пазбіралі нейтралы, нявызначаныя, балота, а ёсць яшчэ акрэсленне такое, як назіральнікі. Хто ж гэтыя назіральнікі?
Ну так, назіральнікі гэта хутчэй пра іх ступень палітызацыі, і сёння іх можна называць назіральнікамі, як большасць беларускага грамадства, мне здаецца, але там у 2020 годзе большая частка з іх, прынамсі па тых пытаннях, якія былі, падтрымалі пратэсных кандыдатаў. Таму палітычныя погляды, актыўнасць пазіцыі гэтых людзей, яны флюідныя, і яны залежаць ад часу, так, ад часу, ад перыяду гісторыі Беларусі. І, напрыклад, там 20 год таму, калі Міленкевіч улучшаўся ў прэзідэнты, большасць гэтых людзей пасіўна альбо актыўна, альбо неяк падтрымлівалі Лукашэнку, таму што ён увасабляў дабрабыт, які нарастаў амаль дзесяцігоддзе перад гэтым. Так. Але ў 2020 годзе наадварот, амаль усе яны прыльнулі, так бы мовіць, да пратэснага руху. Што адбываецца пасля гэтага, мы не ведаем дакладна, таму што апытанкі ўжо па рэйтынгах палітыкаў па аб'ектыўных прычынах немагчыма праводзіць у такім клімаце. Так, ты не можаш разлічваць, што людзі шчыра будуць адказваць, сацыёлагі не задаюць гэтых пытанняў. Але гэтыя людзі, гэта тая, так мовіць, нейтралы, у Амерыцы іх называюць independents, так, яны гэта асноўны прызн у кожнай электаральнай кампаніі. Бо калі ты змагаешься за сваіх прыхільнікаў, усё ж за што табе трэба змагацца, за тое, каб яны прыйшлі на выбарчыя мабілізацыі. Мабілізацыя. Гэта таксама важна, гэта тое, на чым, напрыклад, Трамп выйграў свае выбары, але гэта не ўсё, не весь як бы рэцэпт перамогі. Рэцэпт перамогі складаецца з таксама продажу нечага прывабнага на той момант вось гэтай медыяннай групе, якая можа не мае вельмі глыбокіх ідэалагічных перакананняў, але прагматычна глядзіць на тое, што той ці іншы палітык можа ім даць зараз. Добра, і вось менавіта што можа даць? Таму што калі ёсць сацыялагічнае пытанне, то прасцей скласці вось такое ўражанне, да чаго людзі гарнуцца і так далей. Але ў сённяшняй сітуацыі, калі сацыялагічнае пытанне не працуюць, як павінны працаваць, ці можам мы ўвогуле разважаць пра тое, што можа мабілізаваць вось гэтых назіральнікаў, не будзем называць балота, нейтралаў, незалежных выбарцаў, што павінен прапанаваць? Это заробак, это бяспека, што гэта павінна? Ну, ось тое, што ты пералічыў, так, гэта, па-першае, зараз бяспека, гэта на тле просто на фоне вайны ва ўкраіне апошнія гады людзі адназначна адказваюць нават у тых пытаннях, якія праводзяцца, што мір і адсутнасць вайны гэта для іх галоўная каштоўнасць. І тут трэба прызнаваць тое, што Лукашенка апынуўся больш паспяховым для часткі беларускага грамадства ў сэнсе продажу вобразу таго, што это ён забяспечвае гэты мір у Беларусі, і пакуль Беларусь не паўнавартасны ўдзельнік вайны. І калі б апазіцыя ў будучым там змагла наадварот, як бы намаляваць вобраз сябе як людзей, якія трымаюць Беларусь ад вайны, а Лукашэнку як чалавека, які ці ягоных там, я не ведаю, палітычных спадкаемцаў, так, як тых, хто заводзіць Беларусь у вайну, гэта было б вялікай заявкай на поспех сярод нейтралаў. Другое, дакладна, гэта дабрабыт, так, і 2020 год менавіта таму і выбухнуў так, бо яму папярэднічала амаль дзесяцігоддзе эканамічнай стагнацыі, крызісы, якія выліваліся ў эканамічныя пратэсты, памятаем недармаедаў, так, эканамічныя пратэсты прадпрымальнікаў, і гэта нельга 2020 год сводзіць да ковіду і бабарыкі, які вылучыўся Ціхановскага. 2020 год як бы марынаваўся дзесяцігоддзе менавіта на тым, што дзесяцігоддзе вось гэтыя самыя нейтралы, гэтая самая там серадзінная частка, медыянная частка беларускага грамадства не адчувала эканамічнага росквіту, эканамічнага дабрабыту. І так, зараз мы па меры таго, як вайна будзе ў людзей, а будзем спадзявацца, што гэта так будзе адыходзіць на перыферыю іх інфармацыйнай, так бы мовіць, дыеты, у карцінку вяртаюцца эканамічныя пытанні. І тут тое, што ў Беларусі зараз адбываецца як бы стагнацыя эканомікі, расійскі рынок таксама перажывае заняпад, гэта як і ў 15-16 годзе, калі Лукашенка з гэтым сутыкнуўся, тады, калі таксама гэты мірны кансэнсус пачаў паціху разыходзіцца, калі людзі пабачылі, што вайна ва ўкраіне суцішваецца, а дэвальвацыі вяртаюцца ў жыццё. І Лукашенка сутыкнуўся з гэтым у 16 годзе. Першы раз, калі НСП, беларуская астралагічная незалежная кантора, зафіксавала ў яго рэйтынг амаль 20%. У 16 годзе гэта першы раз адбылося. І зараз мы, мне здаецца, можам выйсці на такую ж траекторыю, калі вайна як фактор нестабільнасці. Так, фактор, які трымае страхі на першым месцы. Ён сыходзіць, эканоміка выходзіць на першае месца, і вось тут нейтралы пачынаюць задавацца пытаннем, а ці гэта тая ўлада, якая яе забяспечвае. Мы пакуль не ў гэтай кропцы, проста мы зараз назіраем, як, так бы мовіць, складнікі гэтага паціху вяртаюцца ў жыццё Беларусь. Артём, хто
Хто, якая персона могла б змабілізаваць вось гэтых назіральнікаў да зменаў? Якімі персона... Можа, вы можете назваць Я, які... расчарую як бы рэдактараў Ютуба-бложак Белсату, але я ўсё ж таки разважаю над гэтым не з пункту гледжання персона, з пункту гледжання абставін. Калі абставіны складваюцца, персоны знаходзяцца. І банкір з нулевым вопытам у палітыцы і з вельмі такім непалітычным высокім голасам, ці, як бы мовіць, дамахазяйка, якая ніколі не была ў палітыцы, раптам становяцца народнымі героямі і кумірамі. Так? І таму я не магу сказаць, што персона тут на першым месцы. Але калі мы кажам пра якасці, на якія ёсць запыт, і пра тое, што мы ўжо казалі, мне здаецца, што наўрад ці гэта будзе радыкалізм, наўрад ці гэта будзе рэплікацыя лукашэнкаўскага стылю, то бок чалавек мусіць быць, па-першае, стрыманым, а па-другое, з павагай ставіцца да людзей. І вось гэтыя две якасці, калі яны накладаюцца на адчуванне крызісу, яны мабілізуюць людзей проста па прынцыпе таго, што нам патрэбен антыпод ад статус-кво. Караценька, на 5 секунд пытанне мы развітваемся. Латушка, ён радыкальны альбо дастаткова не радыкальны, тому што чалавек мае досвед і кіравання. Для якой аўдыторыі? На 5 секунд немагчыма адказаць на гэтае пытанне, але я думаю, што Латушка як палітык даволі гнуткі. І калі вы паглядзіце, што ён казаў у 2020 годзе, што ён кажа зараз, ён даволі добра асэнсоўвае, хто яго мэтавая аўдыторыя. Зараз ягоная мэтавая аўдыторыя гэта не нейтралы. Ён не апелюе да іх. Ён апелюе да даволі заражанага палітызаванага ядра збольшага ў эміграцыі. А таму прастора для размоваў будучых. Артём у нас застаецца, і цябе адразу загадзя і запрашаем да нас на Белсат. Дзякуй. Ёсць што абмеркаваць. Бесконцую колькасць разоў. Дзякуй табе за сёння, за тое, што прыйшоў. Я нагадаю, што з намі быў Артём Шрайбман, палітолог. А цяпер спадарства хвіліна ўшанавання памяці Александра Меленкевіча, чалавека, які шмат гадоў набліжаў беларусам свой, і не толькі свой, а многіх з нас вобраз іншай Беларусі. Нармальнай, здаровай, дэмакратычнай, еўрапейскай, беларускай. І я веру ў тое, што гэта адбудзецца, што спадар Меленкевіч наблізіў увасабленне гэтай Беларусі да рэальнасці. Бывай шэфе, як казалі ў нас гарадзенцаў. Дякую вам за падтрымку. Жыве Беларусь!